Итак, мы у Лондоне. Итак, мы у Лондоне. Я безумно счастливая. Сегодня так сонячно, такая суперская погода. Я, правда, одета як капустка, але вельмі цёплая. То здымаю куртку, то апранаю зноў. Вот. Першы дзень я трошкі прыхварэла, але гэта не мешае мне гуляць і глядзець на ўсё прыгожае і кайфаваць. Я ўжо была ў Гайд-парку. Зараз мы гуляем по... Господи, где мы гуляем? Я не памятаю. Мы гуляем у Ноттинг-Хіле. Я ні разу не глядзела гэты фільм, але, вядома, трэба паглядзець, каб яшчэ больш пранікнуцца гэтым месцам. Я не ведаю, где я, але гэта якое-то распрыгожае месца. Менавіта для гэтага я і прыехала ў Лондан, каб глядзець на гэтыя сокурачкі, на гэтыя домікі. Ну, якая прыгожосць, просто вау. Мы на Uberboat. У мяне зноў не спрацаваў мікрафон, але тут я вам радасна расказвала пра тое, што на лодку села я на станцыі Battersea Power Station і білет быў куплен да Тауэра. Лодка невялічкая, без другога паверха, не зусім турыстычная, але ёсць усё патрэбнае і нават бар. І я думаю, што для штодзённага транспарта лодка дарагавата выходзіць. Мы заплацілі каля 10 фунтаў за білет у адну сторону. А, напрыклад, праезд у метро ў цэнтры па таму жа шляху каштуе 3,5 фунта. Лодка плыве значна хутчэй. За 20 хвілін мы дабраліся да фінальнай станцыі. Але метро значна зручней, таму што станцый тут вельмі шмат, а ліній аж 11.
вітанне. Сёння мы прыехалі на юг Брытаніі. Паглядзіце, якія кусты, не ведаю чаго, мабыць, якой ежевікі. Мы прыехалі на Seven Sisters White Cliffs. Я была на падобных скалах у Дувры 5 гадоў таму. Там было вельмі прыгожа, я была проста ў захапленні. Таму вельмі захацела сюды прыехаць. Ад Лондона сюды ехаць 2 гадзіны на машыне, адносна нядоўга, да мора, калі ты жывеш, напрыклад, у Мінску, і табе 2 гадзіны да мора, я лічу, што гэта супер діл. Тут зноў былі фейлы з мікрафонам. Тут я расказваю пра тое, што мы перакусілі з відам на морачка неверагоднага колеру, што мы адпачнулі з дарогі, падсілкаваліся і збіраемся паўзці на горачку. А дакладней горачкі, таму што Seven Sisters і горачак тут аж 7 штук, і зверху менавіта адкрываецца такая прыгожая перспектыва на ланцуг з гэтых скал, і гэта менавіта тое, дзеля чаго мы сюда прыехалі. Пад'ём гэты проста. Каб залезть на гэту гору, трэба прайсці па гэтаму ўзгорку. І калі здаецца, што гэта невысока, то вось людзі. Гэта вельмі высока. Виды просто, мама дорогая. Ну што, новы дзень, новы раён у Лондоне, у які мы прыпёрліся. Сёння гэта маленькая Венецыя, Little Venice. Нічога асаблівага, проста каналы, лодачкі маленькія, трошкі нагадвае Амстэрдам. Гэта ўжо 5-й дзень у Лондоне, і, шчыра кажучы, я ўжо стамілася гуляць па 20 000 шагоў у дзень. Вось таму сёння ў нас проста чил дзень, кава і проста наслаждацца Лонданом, пакуль ёсць такая мажлівасць. Здаецца, на некаторых лодках, напрыклад, як на гэтай, нехта жыве.
Мне вельмі пашанцавала патрапіць на выставу Эльзы Скіапарэлі, дзе былі прадстаўлены калекцыі дызайнеркі з 1930-х гадоў. У той час яна была яшчэ той правакатаршай, яна канкуравала з Шанель, сябравала з Далі. Яна адна з першых пачала працаваць з зоркамі кіно. І з 50-х гадоў модны дом Скіапарэлі быў зачынены. Яна сама зачыніла яго і ўшла на пенсію. Але ў 19-м годзе яго адчынілі зноў і запрасілі новага амерыканскага дызайнера Дэніела Роузбері, які зараз прабуе перадаць гэты бунтарскі дух брэнда ў новым выглядзе на сучасны лад. І мне сапраўды вельмі падабалася і калекцыя, і прошлая, і новая, сучасная. І я нават захацела паглядзець дакументалкі пра модныя дамы таго стагоддзя і як жанчыны змаглі ў такім няпростым свеце дасягнуць такіх высот. Эта женщина была просто crazy. Вы поглядите, это Circus Collection. Это жакет со слонами. А тут у нас пугалки у выгляде. Кто это понял? Еще один жакет с конями. Я бы вельмі хацела жыць на гэтай вуліцы. Мне здаецца, гэта было бы ідэальнае жыццё ў Лондоне, калі ты жывеш у цэнтры, але ў такім ціхім закуточку з такімі прекраснымі дрэвамі, лужайкамі каля дома. Просто казка. Я бы сама сабе завідувала. Але цэны на кватэры, на дамы тут просто нереальныя. Мне здаецца, ты павінен быць банкірам альбо сынам, альбо дачкой мамінай падругі, каб пазволіць сабе тут жыллё. А гэта яшчэ адзін закуточак. Ну просто чароўны. Ну вы паглядзіце, гліцыния уже квітнее. А мы не ў Грузіі, не ў Батуме, а ў Лондоне. Здаецца, тут павінна быць заўсёды холадна, пахмурна і шэра, але тут нават калі абяцаюць дождж, 5 хвілін дождж, а праз пару хвілін ужо і сонца. Чароўна. Тут ёсць такі прыкол. Калі ты думаешь, что у тебя крутая тачка, ты ставишь себе на руль такі ключ, замок, і такім чынам паказваеш усім, што тваю тачку не вельмі лёгка скрасць, і людзі, мабыць, не папытаюцца гэтага зрабіць. Вось прыклад нумар 1. Я такога яшчэ не бачыла. Глядзіце, тут нейкі кожух на руль з якім-то рычагом. Вельмі цікава. Вось версія нумар 2. Калі такая жоўтая палка, выглядае грозна. Як на мяне. Так, сёння наш апошні дзень у Лондоне. Гэта трошки сумна, таму што тыдзень праляцеў вельмі быстра. І сёння мы завяршаем нашы канікулы ў Хайд-парку. І менавіта тут мы пачалі гэтыя канікулы ў панядзелак і нагулялі аж 23 000 крокаў. Вот, гэта быў рэкорд нашага падарожжа. Глядзіце, сонейка.
30 хвілін таму быў дождж, мне прыйшлось падкасаць джинсы, каб іх не замазаць, а цяпер я стаю без курткі у парку і нават не холодна. Вот. Вельмі шмат людзей бегаюць, з сабачкамі гуляюць, з пёсікамі я пранікаюсь гэтай атмасферай ўсё больш і больш. Хочацца, каб гэты водпуск не сканчаўся. Якая дзіўная ёлка. Ёлка-кактус. Выглядае як сапраўдная ёлка, але яна чвэрцька як кактус. Цікава. Мы зноў на маёй самай любімай вуліцы ў Лондоне. І, мабыць, на 4-й раз я здагадаюся паглядзець, як яна называецца. Гэта месца сапраўды чароўнае. Гэтыя вулачкі, гэтыя домікі, нават людзі. Вельмі не хочацца ўязджаць домой.